Беларусі у 2020 годзе быў юбілей 20 год, як мы рабілі купалі. Оно было вялікае вельмі, была свая атмасфера, мы там некалькі дзён жылі. Людзі прыязджалі з усёй Беларусі, оно нігде не рэкламавалася, але так вот людзі ведалі, прыязджалі. І самае галоўнае не проста правесці там вогнішча запаліць, там вянкі звязаць, а менавіта усім разам пажыць. Акунуцца вось у гэты пералом у прыродзе, там дубы, рэчка, лес, вот крыху там вот, ну, пажыць вось адной такой вялікай вёскай. І ўжо тут, калі ладзілі купаль, так, ну, таму што людзі хацелі, мы там выехалі з начоўкай таксама ў лес, там, на адну ці на две ночы. І я памятаю, у мяне такое адчуванне, хоць і Літва самая блізкая, да, але вот мы святкавалі это купалі, здавалася, і бярозкі, здаецца, не тыя, і рэчка крыху там іншая. Всё роўна, што мы гулялі ў беларусаў. Ну, калі гэта дома робіш, то это вот, ну, это неяк вот, ну, натуральна. Гэта твоя рэчка, гэта твоя земля, гэта сонца тваё. Для мяне, вось, напрыклад, не было пытання, калі было прынята рашэнне з'ехаць, што гэта Вільня будзе. Менавіта блізасць да Беларусі і разуменне, што вось, ну, тут вельмі шмат і гістарычна арганізацый, розных пляцовак, проста людзей, якія вось, ну, беларусы, якія тут жывуць. Вось звонку, напэўна, не заўважны, і бывае, хто першы раз не можа знайсці, але калі зраўняцца з брамай, то адразу можна пабачыць наш чырвона-белы сцяг. Вось. І тут у суботу ў мяне рэпетыцыя. Новы такі вакальны гурт «Гоман». Недаўна назву мы прыдумалі. Гэта ў мяне другая эміграцыя, таму што першы раз было пасля 2010 года. Вымушаны быў быць амаль 4 гады, і потым, як ужо змянілася сітуацыя, я адразу ж і вярнуўся, як я хацеў у Беларусі. Вось з Алесем мы тады тут і пазнаёміліся ў Вільні. Это дзяўчына, якую я вельмі моцна кахаю. Это моя мара. Это вось, ну, наше ўсё. Вось тут это, ну, што датычыцца нашай такой. Вось тут і кастусь пагуляць, ну, батут везде паставіць. Ну, дом, зразумела, там без нейкіх такіх новых там рамонтаў, или што, звычайны дом, але, ну, вот это прастора вельмі, ну, файна, і вось ты вот, ну, сам сабе вось так. У байдарачкі яшчэ тут частка. Прывітанне. Прывітанне. Гэта Кастусь. Тата, я табе в тэлефоне уже года не адказаў. Калі толькі што? О, слухай, я іх паставіў на безгучна. Я у тебе хотел просто запытать. Я іх паставіў на безгучна. Я тебе просто хотел запытать, ці магу я сёння да Гошы паехаць? Ну, можаш, чаму не? А вы дамовілись? Ну, да. Зараз вось мы тут з Кастусём. Это наш сын з Алесей. Яны пераехалі следам за мной у Вільню, каб быць разам. Гэта здарылася ў 2020 годзе, у жніўні. Я вызваліўся 15 жніўня, 5 меня арыштавалі. І меня сустракала вельмі шмат людзей, і это маленькі гарадок, Бялынічы, там, з чырвона-белымі сцягамі, побач прыязджалі машыны нейкія са сцягамі. І гэта было, ну, нібыта сон. Вот мары ўсплываюць, я нават сны сніў раней, там, у 2000-х у пачатку, і у меня заўсёды быў такі сон, што я выходжу ў Бялынічах, ну, там, на вуліцу, і паўсюль вось, ну,
от, наша символіка, от, надышоў гэты час. Вот. І, напэўна, у меня вось было такое ўражанне, што гэта адбылося. 15-го выйшаў, 16-го быў вялікі мітынг. Я абышоў усіх і запрасіў на гэты мітынг старшыню райвыканкама, паспеў наведаць, начальніка міліцыі, батюшку праваслаўна, ксяндза, пастаря пратэстанцкай царквы, старшыню Савета ненародных раённых дэпутатаў. Ну, в прынцыпе, вось тое, што уяўляе сабой мясцовая ўлада, рэдактара газеты раённай, і запрасіў на дыялог на плошчу, на цэнтральную. Прыйшоў только рэдактар раённай газеты, ксёндз наш і пастар пратэстанцкай царквы. І потым ужо 17-го я даведаўся, што ўзбуджана крымінальная справа, публічны паклёп. Мне сказалі, што у мяне ёсць 10 дзён, каб выехаць з краіны. Возьми кнопачны телефон. Ну ладно, на всякий выпадок. Не, конечно, на всякий выпадок. Сядзець гэта батарея, чтоб я з табой сувязь меў. У Гоши можно будет подзарядить телефон. Это калі ты будешь у Гоши дома, а калі ты будешь у дарозе. Якое рашэнне может быть тады? Ну як что? Ну, давай подумай, что будешь робить. Уключаешь слезный выгляд, подходишь, дяденька, дайте потелефонить. Тата, не так вот. А як? Спокойно робится, я мужик, тата. Ты мужик. Як по-литовску запытать? Потелефонить. Ну, продемонструй. Лободенно прошел Галима по скамбинститите. Ну, конечно, яму вельмі цяжка ў тым плане, што не хапае жаночага, яму не хапае увагі. Я стараюся быць і бацькам, і маці, хоць гэта немагчыма замяніць. Грошы ёсць? Дзе твае грошы? Няма. Хто без грошай ездзіць? Заўсёды мусяць быць грошы, калі ласка, возьми. Дай грошей. Ці ёсць? Няма. У дарогу едзеш. Мало. Як сказаць, мы толькі, здаецца, пачалі наноў жыць. Вот толькі наноў пачалі жыць. Будаваць сваё жыццё і раптам усё рухнула. У 22-м годзе увесну Алеся вярталася ў Беларусь. І яна ўжо думала, што, магчыма, апошні раз яна з'ездзіць. Вось гэты раз аказаўся такім трагічным у тым плане, што яна была арыштавана. Ось, і зараз адбывае тэрмін сваёй калоніі. Таму вось зараз мы з Кастусём чакаем яе. Так, я шипенку і зараз буду шукати Гошу, я вже хутка. Добра, малайчынка, давай. Добре, давай. Давай. Быт, ён прымушае працаваць. На пачатку, пакуль людзі себе там не знойдуць. У нейкіх простых сферах это будоўля, там таксі, дастаўка ежы. Я вось таксама такія маю падпрацовачкі, канцэртны зал Кампенса, і там усталяваць сцэну, паменшаць, павялічыць, там амфітэатр. Дарэчы, это вельмі цікавая праца. Калі ты, бывае, нешта усталёваеш, то адбываюцца рэпетыцыі, там зоркі розныя, і ты як бы ў творчым працэсе таксама, это прикольно. І зараз там ідзе падрыхтоўка канцэрту Бориса Гребенщикова, который будет завтра. Ну і потім починається фітнес. Я чому кажу, що, як я жартую, що люди ходять у спортзал на фітнес і гроші платять, а тут ти просто якби і за це тобі ще ніхто платить. Вот тут магічне місце. Там просто що таке погуляти в дитинстві таке. Я пишу Олесі кожен день, зараз кожен день просто пишу, кожен день відправляю листи, і вона просто бачить, що я, моє життя гэта вакол Кастуся. Алло, так, все, я з Гошею зустрівся. Добре, все, давай. Давай. Так, мы на новом месте мы приехали, и у меня тут есть кабинет, до речі. Зараз вам покажу.
Так, ну вось. Гэта мой кабінет так званы. Тут у меня пальчатки вот адразу под рукой. Апранаю пальчатки. Гэта не зусім пра тое, што я абавязкова таксама мушу тут знаходзіцца вось нейкі час. У мяне ёсць моих 2,5 гадзіны тут. Вось. Але калі, напрыклад, чыста, ну, не на смецці нема, як бы парадак, то я прыехаў, паглядзеў 20 хвілін і магу ехаць. Ну, зімой, натуральна, дабаўляецца снег. Мне патрэбна пачысціць вось гэтыя ходнікі. Ну і атрымліваецца ў мяне 6 дзён на тыдзень. У нядзелю выходны. 8 еўра гадзіна, дзень 20 еўра. Вось. Але калі, напрыклад, мне трэба больш часу застацца, я потым даю графік, што ў гэты дзень я быў не 2,5 гадзіны, там, а 4 гадзіны. Ну і все, я аддаю. Натуральна, мне тады залічваюць за 4 гадзіны. Сама праца вельмі класная. Як я казаў, што я раблю тое ж самае, што ўсе на аграсядзібе, але мне за гэта грошы плацяць. І ты ў працэсе жыццёвым бачыш, як сонца рухаецца па небасхілу, дождж пачынаецца, альбо вецер падуў. За ўсім можна назіраць. Калі ласка, гэта гатэль, дзе я працую. Ну, вось маё працоўнае месца. Ну і моя задача сустрэць людзей. Тут я працую у ноч з 8 вечара до 8 раніцы. Вось. Ну вось картачкі, это ключики. На іх адразу пакоі. І у меня тут такая праграмка. Вось уже 1,5 гады тут я працую. Ну, як я і казаў, што гэта дазваляе быць вольным днём у асноўным і займацца дзіцёнкам, таму што ну, кастусь. Гэта зараз асноўнае. Ну, понятно, што ты ўвесь час жывеш яго раскладам. Вот сёння, напрыклад, субота, это таму, што ў іх вакацыі, ну, з 1 числа. Так вот, ну, вот я, напрыклад, у ноч працаваў, то я б летеў бы ўжо сюды дамоў, пакарміць, падняць 9-15 ўжо на акардеон. Пасля акардеона сальфеджио. Сальфеджио закончилось, тут же ляцім в манеж, пятиборьем занимается. Ось. Он 2 гадзіны в манеже, тут же хватаю там літаральна 10 хвілін зазор, лечу назад в музычную школу, у него хор. Вот, ну как бы это вот так вот. Я не уяўляю, як можна опустить руки, потому что есть такая необходимость и отказность перед сыном. А отказность перед сыном – это отказность перед Олесей и на маці. И для яе вельмі важно. И я думаю, что у гэтым плане яна про это писала, и она спокойно за кастуся. Дарэчы, у гатэлі вельмі шмат спыняецца беларусаў, якія працуюць. Самае дзіўнае, што яны падыходзяць, там спрабуюць, можа, нехта там па-літоўску сказаць, павітацца па-руску, потым яны даюць мне беларускі пашпарт, і я пачынаю з імі размаўляць па-беларуску. Вось у іх тады шок. В Беларусі у меня было 2 асноўныя такія вось працы, 2 заняткі. Неяк так усё усталявалася. Я разумеў, што я на сваім месцы. Это аграсядзіба. Мне заўсёды была мара это зрабіць вот рэканструкцыю дома старога. Я просто ўжо адмыслова набываў стары сруб. З бацькай мы загатаўлівалі чарот і накрывалі ўжо чаротам гэту страху. І ўнутры было ўсё, абстаноўка, печку адмысловую я выкладываў такую на срубе. І таму людзі, калі туды траплялі, напэўна, ім перадавалася эта вось атмасфера, і яны як бы такое, як моднае слово, пагружэнне, да? Вось яны як бы цалкам акуналіся вось у гэту атмасферу. Таму што і святы нейкія ладзілись паралельна сплавы на байдарках, і нейкія там вось рэчы рабілі мы там звязаныя з календаром народным. Плюс 2 гады апошнія рабілі дзіцячы летнік. Але самае галоўнае – гэта свабода, воля. Гэта праца, якая не патрабуе знаходжання з 8 до 17:00 на працоўным месцы. Жук.
Жук. Так шкода мне його. Ну, коли-небудь он все ж таки вырывается. Надыходзіць яго 20-й год, і ён вырываецца на волю. У Літве вельмі простая форма для байдарачнікаў. Патэнт набываеш, самая простая форма, самая занятасць і ўсё. Ніякой рэгістрацыі, нічога не трэба. Нават у Беларусі байдаркі былі усе з Літвы. Я заўсёды ездзіў, это Плунга, это туды к Балтыкі, база такая. Я там заўсёды закупаў рыштунак гэтай. І ўжо калі тут я вырашыў, у мяне не было нейкай падушкі такой фінансавай, чтоб просто вот адразу купіць. І яны мне далі вот прычэп і першыя 4 байдаркі. 4 альбо 6, не памятаю. Вот такую унутреннюю, не банковскую растэрміноўку. Праз месяц я яшчэ узяў у іх 6, это было першых 12 байдарак. І за год я змог іх выкупіць ужо. Не так вот мы крутим, потому что она закручивается. Ты ведаешь, так? Во, супер, показываю. Вельми классно, мне сподобалось. Вот так, так, так. Вов, ты ж ведаешь, что это было у один бок 16 евро, а ты плывешь уже у другие. Это еще 16 евро. Зараз на воду будем мы становиться, на байдарочке поплаваем. Я узгадал, напэўна, толькі мы пачалі займацца сплавамі пасля арышта Алеські, і паплылі мы, і я зусім забыўся пра гаманец. І зараз так думаю, так, не замачыць фотаздымкі Алескіны. Я памятаю, мы на Белом мосце сушылі гэта ўсё. Вось такія. Яны такія ў мяне атрымались, як старинные, размытые такие. Это вот Олеська. Коли Олеся потрапила у такую ситуацию, я цалкам і зараз до сённяшняга дня не прымаю удзел ні ў якіх мерапрыемствах. Ні на канцэрты, ні ў кавярні, ні в госці. В сэнсе розныя такія забавы. Так? Просто себя абмежаваў, і нават кола знаёмых, вот гэта толькі сябры і ўсё. Хоць Алеся была супраць, я пісаў ёй у лісце, што яна як бы не хоча, чтоб я там неяк абмяжоўваў сваё жыццё, але я сам не маю ні жадання, я не магу, скажем, прыняць увесь той цяжар, які яна зараз нясе, але што я па-свойму не могу працягваць жыць так, як мы жылі разам. І я сябе абмяжоўваю, і мне вельмі хацелася, каб яна гэта ведала, то яна не тое, што яна супраць катэгарычна была, але пісала, што яна, скажем, не патрабуе ад мяне такой ахвяры, што гэта маё рашэнне. Але я думаю, я спадзяюся, што ёй важна было гэта пачуць, а для мяне важна менавіта так себе зараз паводзіць. Я не магу уявіць, што я магу где-то хадзіць, забаўляцца. Я заўсёды пішу, што наперадзе ў нас шмат дзён, і мы ўсё паглядзім разам, паўсюль пабываем і толькі разам. І я не хочу быць нідзе адзін. Безумна буду шчаслівы. Першы момант, калі яна вызваліцца, а другі момант безмежна шчаслівы, калі яна апынецца побач з намі тут. Калі я гляджу туды на той дзень, калі мы сустрэнемся, то я знаю, што я мушу быць гатовы да гэтай сустрэчы і мушу быць... Увогуле, я лепшая копія у яе вачах самого сябе. Вось я хочу быць лепшай копіяй самого сябе, калі на мяне ўбачыць.